Беларусы і беларускі. 2 кастрычніка ў горадзе Беласток, каля тэатра Венгеркі, адбудзецца канцэрт «Салідарны з Беларусю». Я запрашаю ўсіх, хто можа прыйсці ў гэты вечар у Беластоку. Усіх беларусаў, якія пражываюць на Беласточчыне, усіх палякаў, якія падтрымліваюць у гэтыя цяжкія дні беларусаў у Беларусі. Для нас вельмі важная з'яўляецца салідарнасць. Вельмі важна, каб мы все разам сабраліся і падтрымалі адзін аднаго. Драдзу мешканцы ваєвудства Подласкіга, драдзу сонседзі Беларусіні, в нашым рэгіёне аддавна жыём прадставіцелі вілу народаў. Dzisiaj, kiedy jeden z nich potrzebuje naszej solidarności, nie wahajmy się ani chwili. Pokażmy Białorusinom, że ich los nie jest nam obojętny. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich na koncert z sercem z Białorusią. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, drodzy białostoczanie, zapraszam Państwa na specjalny koncert, który odbędzie się 2 października przed Teatrem Węgierki sercem z Białorusią. Bądźmy razem, wspierajmy naród białoruski w ich walce o niezawisłość. Żywie Białoruś! Szanowne przedstawiciele białoruskiego narodu, szanowne przedstawiciele polskiego narodu, białostoczanie, ja wielmi rady, że w Białostoku odbędzie się czargowy koncert z sercem dla Białorusi. Ja wielmi rady, że u czargowy raz muzyka перемоże кулак, перемоże гумовую палку. Приходьте, калі ласка, на концерт. Будем разом у гэтую пятницу в Беластоку. Верам, можам, пераможам. Беларускія братья і сёстры, а также вы, паляки, живущие за Беластоком, берите в свои руки компьютеры, колонки, проекторы, выставляйте их во дворах или приглашайте домой всю семью лучших друзей. Транслируйте наш концерт на стенах домов и зданий. Будем в этот день самой большой семьей. Будем в этот день самыми лучшими соседями. За свободу нашу и вашу. А может, кто-то мог бы подослать линк до нашей трансмиссии Александрові Лукашенце? Нех обейжи наш концерт. И нех се довє, же również тутай, на Подласю, в Białymstoku и в наших серцах есть Беларусь. Серцам з вами.